Раніцою міліцыянты адкрылі страляніну па вяскоўцу ў Крупскім раёне. Як сцвярджаюць у МУС, супрацоўнікі губазіку ды амапаў прыехалі ў вёску Вялікі лес пасля сігналу пра перабыванне ў адной з хатаў, цытата, групы ўзброеных грамадзянаў. Імі аказаліся гаспадар дому, 62гадовы мясцовы жыхар, і двое ягоных сыноў, 36 і 19 гадоў. Мужчыну і старэйшага сына міліцыянты затрымалі, а вось малодшы, як сцвярджаюць сілавікі, выйшаў да іх з 2 нажамі і выказваў на адрас міліцыянтаў пагрозы. У афіцыйным паведамленні МУС гаворыцца, што маладзён не рэагаваў на падрабаванні скласці зброю. Таму амапавец спачатку зрабіў папераджальны стрэл у паветра, а потым ужыў зброю на паражэнне. Што праўда, на апублікаваным відэа момант папераджальнага стрэлу адсутнічае. 19гадовага хлопца з раненнем даставілі ў шпіталь. Нагадаю, дзень раней міліцыянты застрэлілі мясцовага жыхара ў вёсцы Ліскі Рэчыцкага раёну. 39гадовы вясковец на падпітку пагражаў паляўнічую зброяй свайму суседу, з якім да гэтага разам распіваў алкаголь. Міліцыянты, прыехаўшы на выклік, знайшлі мужчыну на адной з вуліцаў. У МУС сцвярджаюць, што той скіраваў стрэльбу ў бок міліцыянтаў. Пасля папераджальных стрэлаў міліцыянты скарысталі зброю на паражэнне. 30гадовы вясковец у выніку памёр у шпіталі. 2 інцыдэнты з прымяненнем агнястрэльнай зброі за 2 дні. Збег абставінаў ці тэндэнцыя. Раней факты страляніны з боку лукашэнкаўскіх сілавікоў фіксаваліся значна радзей. Прыгадаем 2 найбольш рэзанансныя выпадкі. 2017 год. У Менску навагоднюю ноч міліцыянт Руслан Салаўёў двойчы стрэліў у Мінчука Андрэя Гаўроша. Міліцыянт прыбыў на выклік аб шуме ў адной з кватэраў падчас святкавання Новага году. Са словаў Салаўёва, гаспадар кватэры паводзіў сябе груба, ды спрабаваў біць міліцыянта. Той скарыстаўся зброяй, у выніку Гаўрош атрымаў пулявыя раненні ў спіну і нагу. Пазней суд не знайшоў парушэння ў дзеяннях міліцыянта, Андрэя Гаўроша пакаралі 5 гадамі хатняй хіміі. Верасень 2021-го. Супрацоўнікі КДБ са зброяй у руках ломяцца ў кватэру да айтышніка Андрэя Зельцера. Той адмаўляецца адчыняць дзверы, ды сустракае сілавікоў з вінтоўкай у руках. Падчас штурму Андрэй Зельцер страляе ў бок сілавікоў і смяротна раніць КДБшніка Дзмітрая Федасюка. Па іншай версіі, у Федасюка маглі патрапіць свае ж калегі, калі адкрылі агонь у адказ. У выніку перастрэлкі Андрэя Зельцера забілі. У якіх выпадках сілавікі маюць права ўжываць агнястрэльную зброю і з якою мэтаю МУС паказвае відэа, дзе сілавікі страляюць у беларусаў, спыталі ў прадстаўніка ініцыятывы «Белпол» Мацвея Купрэйчыка. В настоящий момент в Беларуси сложилась такая ситуация, что граждане, абсолютно все граждане нашей страны считают так называемых сотрудников милиции карателями. И для того, чтобы в очередной раз не прослыть такими, Министерство внутренних дел, так называемое, выкладывает и публикует данные записи, чтобы показать, что на самом деле в данной ситуации все было якобы по закону. В Беларуси существует такой закон об органах внутренних дел, где в главе 5, это статьи 26-30, в которых расписаны все условия применения, использования физической силы, оружия, боевой специальной техники, специальных средств. И там есть определенные, можно сказать, правила, когда ты можешь применять оружие, когда использовать и так далее. В данном случае они предупредили гражданина о том, что чтобы он положил оружие. Человек, однако, на записи не видно, угрожает ли им человек оружием, потому что полная темнота, ничего не видно, мы не можем доподлинно сказать, что там произошло. И в данном случае они его предупредили о том, что будут стрелять и так далее. То есть они действовали по инструкции на самом деле, в соответствии с положениями закона об органах внутренних дел. Однако сама видеозапись нам продемонстрированная не показывает, что там на самом деле происходило, потому что, чтобы применить оружие, необходимо четко осознавать, что его неприменение приведет к серьезным последствиям, то есть к тяжким последствиям. Либо будет угрожать жизни и здоровью граждан, либо сотрудников органов внутренних дел. Гэтую ды іншыя тэмы абмяркуем з нашым наступным госцем Паўлам Латушкам, намеснікам кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету Беларусі, лідарам НАО. Гаспадар Павел, вітаю вас. Добрый вечер. Як вы лічыце, чаму такіх выпадкаў, калі міліцыянты страляюць на паражэнне беларусаў, усё становіцца часцей і часцей гэта інфармацыя трапляе ў медыа?
Ну, гэта страшэнная тэндэнцыя, якую мы зараз наглядаем тое, што адбываецца ў нас на радзіме ў Беларусі, калі прадстаўнікі сілавога апарата беспадстаўна у большасці выпадкаў прымяняюць сілу, зброю і забіваюць беларусаў, грамадзянаў нашай краіны. Гэта вынік той скрынкі Пандоры, якая найбольш яскрава была адчынена ў 2020 годзе, але гэта не азначае, што гэта не было раней, як вы слушна каментуеце падчас гэтага эфіру. Тую скрыню Пандоры, якую адчыніў Лукашенко ў 2020 годзе, даўшы фактычна магчымасць сілавым структурам прымяняць гвалт, права на гвалт бескантрольна, беспадстаўна і беспакарана, і стварае тую сітуацыю, якую мы бачым сёння. Гэта адмоўная эвалюцыя рэжыму, таталітарнай сістэмы, якая будуецца перадусім на магчымасці выкарыстання гэтай сілы, у тым ліку праз дэманстрацыю, можа нават не ў палітычных сітуацыях, не ў сітуацыях, звязаных з грамадзянскім рухам, калі людзі выказваюць нейкую пазіцыю, калі думаюць пра дэмакратычныя змены ці робяць дзеля таго, каб дэмакратычныя змены адбыліся ў нашай краіне, нават у звычайных цывільных сітуацыях, як тут. Бо у кожнай краіне, у еўрапейскай краіне, калі адбудзецца такая сітуацыя, гэта будзе велізарная дэмакратычная, адкрытая грамадзянская дыскусія. У Беларусі гэта немагчыма. Прыменена сіла, забіты беларус, паранены беларус. Ці адбудзецца ў Беларусі дыскусія? Не, такой дыскусіі не адбудзецца. Ці будзе рэагаваць пракурор у інтарэсах грамадзян Беларусі? Не будзе, бо яны будуць адзін аднаго падтрымліваць і падтрымоўваць і скрываць гэтыя злачынствы, каб адказнасць не наступіла. А што хочуць паказаць самім беларусам вось гэтай інфармацыяй, гэтымі апублічваннямі, гэтым відэа? Фактычна, я думаю, што яны хочуць, каб беларусы прызвычаіліся, што выкарыстанне зброі, сілы, гэта з'яўляецца натуральнай з'явай, што людзі будуць проста разумець, што гэтая сітуацыя не з'яўляецца надзвычайнай. Чым больш такіх публічных будзе сітуацый гвалту, забойстваў, калі будуць людзі раненыя, а гэта адбываецца, мы ўсё ж таки давайте шчыра казаць, з 2020 года. Просто там можа быць іншыя прычыны, чым тое, што адбылося апошняе забойства і паранены грамадзянін Беларусі. Гэта як бы прыводзіць да сітуацыі, што людзі просто будуць мірыцца з гэтым. Яны просто прызвычаюцца, што нармальна міліцыянеру застрэліць грамадзяніна беларуса, нармальна раніць беларуса, калі неадэкватна прымяняецца сіла. Гэта класіка крымінальнага права. Калі я вучыўся на юрыдычным факультэце, ці можна страляць узброеным міліцыянтам у чалавека, які мае нож у руцэ? Не, гэта перавышэнне паўнамоцтваў, гэта перавышэнне самаабароны. Ці можна страляць у чалавека, які нават трымае зброю? Гэта таксама вельмі крытычная сітуацыя. Тут трэба мець абсалютныя падставы непасрэднай загрозы, пагрозы, якая стварае гэтая асоба для таго ж міліцыянта. Ці гэта было ў гэтай сітуацыі? Не, гэтага мы хутчэй за ўсё разумеем, што не было. Таму яны будуць проста прыводзіць да сітуацыі прызвычаення ў грамадстве. Ёсць зброя, ёсць сіла, мы будзем ею карыстацца. Это значыць, што вось, да прыкладу, падчас хуткай гэтай выбарчай кампаніі такіх выпадкаў таксама можа быць болей? Ну, мы бачылі з вами, што адбывалася ў 2020 годзе падчас выбарчай кампаніі, пасля выбарчай кампаніі, і перад, і ў рамках, і пасля. Мы бачылі, што адбываецца да сённяшняга дня. Яшчэ раз скажу, што Лукашенко не будуе дзяржаву на падставе падтрымкі грамадзянаў, якія гатовы падтрымліваць яму, таму што ён рэалізуе інтарэсы гэтых грамадзянаў. Ён будуе дзяржаву праз сілу, праз моц, праз тое, што ён мае права сілы, права на гвалт, і ён карыстаецца беспадстаўна гэтым гвалтам у той сітуацыі, якая яму патрэбна дзеля таго, каб захаваць гэту ўладу.